Ну, хочется, конечно, некага аптымізму, на жаль, не шмат яго. Наша тэма працягваецца. Мне все ж таки хочется гаварыць пра Мойшы Кульбака, а больш таго, ну, з ягоным жыццём і з ягонай працай, ягонай дзейнасцю звязана вот цэлы еўрапейскі сусвет наш. И все тесненько, все близенько, все яны были знаёмыя, все сябравалі, все разом рабілі нешта. Ну и вот гэты плён, конечно, вялікі. І хочется про гэта гаварыць. На жаль, сёння будзе вельмі шмат асобаў розных, про якіх трэба гаварыць, безумоўна, асобна. І я спадзяюся, што мы яшчэ да гэтага дойдзем. Але вот сёння такая будет групповая, да, такие вот об'яднанні. Я не ведаю, як, ну, это не прадказальная рэч, як раптам в адным месцы. Конечно, некія падставы для гэтага ёсць, але чаму раптам в адным месцы з'яўляецца вялікая колькасць, плотнасць мастакоў, пісьменнікаў, кампазітараў, музыкаў. Ну вот вы ж ведаеце, напрыклад, по нашаму тому же Вітебску, вот 20-е гады залаценькі, зусім не шмат, там пару гадочкаў такое вось. Тое ж самае было з Киевом, вот яшчэ до 20-го года, 900, больш за 100 гадоў тому назад, сёння мы про гэта пагаворым, тая культурліга. Як там у Берліне, вот літаральна міжваенны час, калі вот жахлівая вайна, мільёны загінулых людзей, разбураныя гарады, ну вся Европа была разбураная, ведаем по нашай нават тэрыторыі, что тут адбывалася. И все одно мгновенно, 2-3 годочки прошло, и вот собралось вот просто в Берлине настолько плотная культурная, не тому, что им хотелось поехать, как нам некий отпочинок, альбо поглядеть турыстычным чином некие мясцины. А менавіта люди бегли от войны, бегли от жахаў, от революции, от погромов, от усяго. Але самыя лепшыя, ну, напэўна, розныя людзі там былі, але вот самыя лепшыя яны аб'ядноўваліся, яны стваралі такія групы, якія імгненна стваралі настолькі крэатыўную паэзію, літаратуру цалкам, і, канешне ж, музыку, і все, што звязана з выяўленчым мастацтвам. Это дзіў. І вось гэта адзін з нашых такіх людзей, вот, шмат пра яго гаворым, Ісахар Рыбак, радзіўся на Украіне, але вельмі цесна працаваў у Беларусі, вось той экспедыцыі Анскага у пачатку 20-го стагоддзя, якраз вот перад самай вайной Першай мировой, у 12-м годзе, першы раз, яны, здаецца, паехалі. І яны зафіксавалі нават нашу вот, трошку магілёўскую губерню і музычны, якраз вот той матэрыял вялікі, мы маем вялікую колькасць песень народных і матэрыялаў розных, ну, конечно, і мастацкіх, і в першую чаргу, конечно, не для мяне вельмі дорага, як рэстаўратары, як мастаку, конечно ж, гэта тое, што яны хоць нейкі знак пакінулі ад нашай той самай халоднай школы, ад школішча, якое было ў Магілёве. Вот, ну, напэўна, Маргарыта мяне разумее, будучы там. І менавіта для іх, вот, больш таго, яны захвоцілі вот тую моладзеж, якая была абсалютна авангардная, была футурыстычная, але вот Лісіцкі той самы, Рыбак той самы, і шэраг іншых, якія вот праз сваё жыццё пранеслі вот тую прывіўку, тую прышчэпку, па-беларуску кажучы, ад той вялікай габрэйскай культуры, якая вот уже тут існавала як мінімум амаль 800 год на гэтай тэрыторыі, на нашай. І гэта адна з птушак, гэта адна з кніжак, якая была выдадзена менавіта ў Берліне, таму што мы зноў будзем гаварыць пра Берлін, мы яшчэ не выйшлі з Берліна, мы яшчэ не ажанілі нашага Кульбака, но тым не менш яшчэ вот хочется пагаварыць. На жаль, я вот пропусціў адзін занятак пропусціў, да. І Фойглен, гэта птушка, ведаеце, што, конечно, это сімвол, тая самая Голдена Пава, залатая пава. Гэта адзін з такіх этнаграфічных, культурных, знакавых для ўсей габрэйскай культуры, безумоўна. І гэта і казкі, гэта і песні, гэта і паэзія. І нават у 20-м стагоддзі вельмі шмат яшчэ пра гэта, хто звяртаўся да гэтай тэмы і пісаў пра гэту тэму. И идем далее, добро. Шолом алейхам, рабой сай, майне тайру, либе фрайнд, хавертесун хаверим, коллегесун коллежанкес, їденесун гоетесун гоен, мерзайнен нохдон, гейбенон. Мы еще тут, и мы починаем.
Heint will mir fortsetzen unser zweiter Schmus wegen die Majors, Dichter und Schreiber Moshe Kulbak, Kein Berlin. Масоес, пробачте, Масоес, я, хвалююся, 2 тижні пройшло, давно вас не бачив. Масоес, это то самое вандрование, памятайте, Масоес Беньямин Гашлиши, знакомитый твор нашего креативного письменника, едышиста и гебраиста одночасово, Менделя Мойхерсфорема с Капеля. Масоес, Дихтер und Schreiber Moshe Kulbak, Kein Berlin. Setzt sich weg und hat anoinek, Амихая, Аганоя, Унафаргениген, und шепт, his piles und his lives. Все самые лепшие слова вам зычу, сядайте и отрымливайте осолоду. И почнем, конечно же, с Мойше Кульбаком, потому что все-таки это и наш цикл наших лекций, семинаров наших присвячено менавіта яму. И хоть ягоны фотоздымка сегодня амаль что не будем, але вот вершик и почнем, и хочется так само скончить менавіта ягоным вершем так само. І напевно ви все згадаєте ось тут самий якби епіграф до гэтага верша самим Кульбаком написал. Верш называется, до речі, Абал. Ну, балявання, да, это тая самая кавярня, калі памятаеце, Прагер дыры у сярэдзіне самого Берліна, у якой вот один з центраў таких вялікіх, тому что их было некалькі. І асабліва вот руская культура, эміграцыйная культура, якая пасля рэвалюцыі мусіла выехаць, якая была не згодна з тымі падзеямі, якія адбываліся на нашай тэрыторыі, яны выехалі туды. І вот яны групаваліся вакол гэтай, ну мы яшчэ пагаворым. І адразу бачыце эпіграф. Мені текел у фарсін. Гэта на ідышы, але на іўрыце, напэўна, вы часцей чулі гэта мене текел у фарсін. Конечно ж, вы, кто ведае, безумоўно, згадали книгу пророка Даниила. Это той самый цар Валтазар Цесаревич, он был Валтазар, той бабилонский цар, який вось разрабаваў першы Иерусалимский храм и вось тую, ну, менавіта релігійную, ритуальную утвар, все сосуды ритуальные. И он на подставе их учинил такое баляванне, вялікі бал. І ў гэты час з'явіўся якраз на сцяне надпіс, боскі надпіс, і які вот пророк Даниил якраз патлумачыў тое, што, конечно, напэўна, вы чулі і ведаеце, да? Гэта 3 слова таких, 3 слова, больш таго, неяк это звязана і першапачаткова тэмалагічна я паглядзеў. Гэтыя 2 словы, вот першае, Мені гэта одно і тое ж слово, текел, гэта першая, гэта мера грашовая, мені, монета такая, да. Текел, гэта якраз мера вагі. І у фарсін, да. І значыцца гэта, конечно, то, што вы зведаеце, да, палічаны 2 разы, узважаны і, конечно, разрахаваны, да. То есть сэнс такой гэтай фразы, тое, што ты зрабіў, тое, што твоё жыццё, яно і палічана вельмі добра, і узважана, твае заслугі узважаны, безумоўна, і пасля гэтага, безумоўна, будзе, конечно, надзвычайны, раздзелены, падзелены. Вот твоё царство, вялікае бабілонскае, тое самае царство, будзе разбурана, падзелена будзе яно. Ну, вот такі сэнс. І я вам казаў мінулы раз, калі мы размаўлялі пра якраз Германію, што пра тых мастакоў, пра тых пісьменнікаў, інтэлігентных людзей, якія вот просто прачувалі гэтыя катастрофы вялікія, гэтыя катаклізмы гісторыі. І гэта нейкім чынам давала ім нейкі стымул творчасці, прадказання гэтага. І, безумоўна, ну, нейкага папярэджання, хоць, канешне, папярэдзіць немагчыма, ніхто не дае веры. Ну, як і, дарэчы, і наша жыццё, тое ж самае. Вот тое, што пачалося уже амаль 5 гадоў таму назад, гэта, канешне, непрадказальна. Ні адзін навуковец, ні адзін чалавек гэтага прадбачыць не мог, безумоўна.
І, ну, епіграф, безумоўна, ён выклікае вось гэтую тэму. І прадбачанне. Давайте я вам спочатку перачытаю пераклад, тому што верш дастаткова складаны. Мойша Кульбак непросты паэт, і больш таго, у Германії ён малады быў, гэта все, вот тут вельмі шмат, конечно, той вот футурыстычнай, авангарднай паэзіі і лексікі. І, безумоўна, ёсць, конечно, дакладны пераклад, прычым літаральны пераклад, падрадкоўнік так званы, Сергеем Шупам зроблены. Баль. Звенять осветленные залі, жалится оркестр, барабаны глушаць глыбокі плач скрипок, рыюць басы, як далакопы старымі рудлёўкамі смрочнымі, смяюцца кларнеты, балбочуць цымбалы, крычаць медзяныя талеркі і танчаць паны, тугафрачныя і белашаўковыя дамы ярчэй, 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 і перамешваецца прагна палымяна-чорныя вусы і блішчастыя зубкі, вітыя кудзеркі, гальштукі, зграбныя туфлікі, зыркі, позіркі, панчохі. І цішком ад сэрца ў трымцення знямеўшы, туляцца бліжэй і бліжэй калені, все бліжэй і пырскаюць іскрамі. І кожная зрэнка шугае агнём, і вейкі дрыжаць, але раптам у аркестры займаецца плачам віяланчэль. Гэтак чуецца плач у лесе з пакінутых гнёздаў, і працякае ў акно крывавы паўмесяц. Показывается рука скрываўленая ад працы, закаваная ў ланцуг, і крывёю выпісвае літары на сцяне. Смерць. І танчаць паны, тугафрачныя і белашаўковыя дамы, ярчэй, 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 крычаць медзяныя талеркі, смяюцца кларнеты, балбочуць цымбалы, барабаны глушаць глыбокі плач скрипок і рыюць басы, як далакопы, старыя рыдлёўкамі змрочнымі. Такі вельмі перасцярога ў гэтым вершы адчуваецца. Больш таго, гэта міжваенны час. Адна вайна скончылася, і спадзяванні людзей былі, што гэта назаўжды, што гэта ніколі не паўторыцца. Ніколі больш. І ўжо ў 20-й год, 23-й, дакладна невядома, калі напісаў верш Мойша Кульбак, але ўжо вот, што яшчэ нічога не скончылася. Яшчэ вот прадказаннем. І, ну, толькі што я казаў, што некалькі гадочкаў, літаральна, 22, 23, 24 год, до 26-го, і все пачалося на новае. І больш жорстка, больш страшэнна, яшчэ большы катаклізм, яшчэ большая катастрофа атрымалася Другой сусветнай вайной. Но, тым не менш, вот гэты мастацкі час, як Вітэўская школа, так і вот Берлінская школа, яна была, яна існавала. Дарэчы, вот гэта Рэмбрандт, той самы наш любимый голландскі, нідерландскі мастак, я пра яго казаў вам адмыслова, мы вельмі шмат, ён не быў габрэем, але вот ён сябраваў з тымі габрэямі, дзе ён жыў, якраз побач з ім былі вельмі такія паважаныя габрэі, ён з імі сябраваў, знаўся, і вот ён напісаў, ну, дарэчы, вот тое, што напісана тут на іўрыце, это зусім не адпавядае трошку гэтым словам, но тым не менш. Магчыма, ён не ведаў, а проста нейкія літары перамалёўваў. Ну, вот той самы цар Балтазар. Прабачце. Мы з намі скончылі мінулы раз, 2 тыдні таму назад, раманам Гулем. Я вам казаў, хто такі Раман Гуль, калі памятаеце, але раю вам яшчэ раз пачытаць, знайсці кніжку «Жизнь Фукса». Яна ёсць на рускай мове. Дарэчы, яна, хутчэй за ўсё, была напісана на рускай мове. І ў Амерыцы, правда, напісана. І вот ён якраз апісаў гэтыя падзеі рэвалюцыйныя і грамадзянскай вайны, таму што ён быў сам удзельнік, на ягоных вачах все это адбывалася. І вось што ён піша пра Берлін, таму што ён таксама трапіў у Берлін. Но я не хочу рассказать о грандиозном, о событиях земного шара. У меня не громкий голос, я хочу рассказать о маленьком, о том, как жили в эти годы в Берлине случайно собравшиеся русские писатели. Ну вот эта стиплость человечая, письменник, выдатный человек, выдатный интеллигент, выдатный письменник, так само он. Але тем не меньше, вот бачите, он маленькое слово, хочу сказать, не глобальное, и это вельми истотно. Писатели были разные, талантливые, средние, плохие, приехавшие, бежавшие, высланные, но жили в Берлине, потому встречались. На Курфюрстендамме Максим Горький, на Виктория Луизенплац Андрей Белый, на Кирхштрассе завесил комнату чертями, бумажными прыгунчиками, игрушками Алексея Ремезова. Пугая немецкую хозяйку, сидел в драдедамовом платке с висюльками. В комнате на Лютерштрассе
отец декадентов Н. Минский, где-то Лев Шестов, в Шонеберге Алексей Толстой, в кафе Прагер Дыля Сильяренбург. Над ним в пансион взлетала Марина Цветаева. Грустя о березах ходил Борис Зайцев, пробачьте. Об Антихристе читал лекции Бердяев. Всем недовольный бежал Шкловский. Приехал навсегда высланный Хинвальд со Степуном. Жили Иван Шмелев, Игорь Северянин, Юшкевич, Муратов, Лунгберг, Владислав Ходосевич, Асаргин, Станкевич, Алданов, Венгерова. До речі, Венгерова это іна нейка сестра, ці стрієчна сестра Пауліни Венгерова, яка написала видатніші мемуари вот, про нашу Беларусь. Якраз вот рубеж 19-20 столетия. Да, Петровская. Приехали прелестные чашки, разбитые революцией. Вот это вельми образно. Приехали прелестные чашки, разбитые революцией. Иванов, Адамович, Оцуп. Я не могу перечислить всех. Пусть обижается неперечисленные. Это так само эпиграф до нашей сегодняшней размовы. Адразу быка за рога бярем, гэта две самыя вялікія установы, менавіта выдавецкія. Ну, разумееце, колькі тут паверхаў. Гэта наш вот дом друку ў Мінску значна сціплейшы, там, даецца 3 всяго паверха. Тут вот 7, наколькі злева, нават вежа гіганцкая з гадзіннікам. І выдавецтва Ульштайн, справа дом Мосе. Гэта абодва выдавецкія выдавецтвы, якія выдавалі літаратуру на ўсіх мовах. І як, прабачце, як не дзіўна, больш за ўсё па-руску і на ідышы. Першую чаргу, конечно, на ідышы. Больш таго, іх было дзесяткі гэтых выдавецтваў. Я вам показываю просто фотаздымкі самых таких знакамітых, самых вядомых і самых буйных. Вось такая плотнасць 100 гадоў таму назад, больш чым 100 гадоў таму назад, ну 100 гадоў, да, 26 зараз год. І плотнасць, вот, патрэба была ў друкаванай прадукцыі, надзвычайная. Вот просто нейкі, ну, тое, што я знайшоў, некалькі выдавецтваў, якія выдаваліся рускамоўныя, дарэчы, тых самых пісьменнікаў, якія зараз мы з вами чыталі, імёны, то вот яны выдаваліся, але што самае цікавае, што самае як бы істотнае для мяне таксама, тое, што імёны гэтых выдаўцоў, імёны рэдактараў і дырэктараў гэтых выдавецтв, і Петрополис, вот той Петербург, так званы, да, і русское искусство, это все Блох, Каган і все тыя ж самыя наши, все наши люди, вось, як не дзіўна, да, з Украины, з Беларусі, з Літвы. І трошку, да, отступим назад от Берлина, потому что трэба зразумець вот той контекст, адкуль гэта появілася, як з'явілася. Конечно ж, гэта вот украинская, белорусская и русская, так вот, ну, Москва больше за все, Петербург в меньшей некой ступени, але вот гэта хваля, конечно ж, вот революция принесла спадзяванне, надзвычайнае спадзяванне, конечно, вот тая рыса оселасці, габрэйская рыса оселасці, яна, конечно, моцна раскрыла крылы, яна пасля сотен, ну, як мінімум 200 гадоў Российской империи, прыніжэння, гэта все, ну, все разумееце, все ж ведаеце, якія скончыліся у рэшце-рэшт у канцы 19 стагоддзя жудаснымі пагромамі, пачатку 20 стагоддзя. І, конечно, хотелось объединоваться, хотелось больше того, вот революция, конечно, она принесла не только злом, вот такі, як бы, політычна дзяржаўны, але ў тым ліку, конечно же, культурны і рэлігійны, і, ну, выдатна все ведаеце всю гэту історыю, паўтарацца не будем. Тым не менш, вот вялікая колкасць моладзі, ну, мы все говорим, конечно, про габрэйскую моладзь, яны, безумоўна, першую чаргу нават былі з вельмі рэлігійных сямей, з тых самых хасідскіх двароў знакамітых, просто равінскія сем'і, таму што, дарэчы, таму яшчэ, што ў іх троху грошай было, іх была магчымасць недзе вучыцца, была магчымасць выехаць нейкую, хаця б у Варшаву, але шмат з іх, хто вучыўся нават у Сарбоне ў Парыжы, напрыклад, Дабрушын, ён таксама звязаны, дарэчы, з Беларусю. І такое было, ну, і ў венскіх універсітэтах вучыліся, і тым ліку ў берлінскіх універсітэтах.
И, конечно же, это было новое поколение. Конечно, они, ну, не то, что они не были атеистами сапраўднымі, але вот тая, конечно, той нигилизм, тая, конечно, футуристичная некая авангардная идея их, конечно, захапляла, безумоўна. И это вот один з той там Малахаўка, Москва. Мы уже казали так само про гэта, яшчэ раз нагадаю, что это один з тых дзіцячых домов. Ну, разумеете, революция и война, Первая сусветная и громадянская война не принесли никакого счастья, особливо, конечно, детям. Была жахливая ситуация, менавіта вот и бездоглядники, беспризорники по-русски. И, безусловно, ж памятаете Республику Шкит, наше дзяцінства, и Макаренку памятаете, да? Республика Шкит, это, здаецца, у нас Лёня Пантелеев, да? І, нарэшце, і некі белых яшчэ, яны абодва былі якраз непасрэдна вучнямі гэтых школаў, і яны напісалі кніжку. І Марк Шагал, вот калі яго выперлі, яшчэ адзін мастак, да, другі мастак, Казімір Малевич выпер яго, ну не толькі, это безумоўна звязана было і з саветамі, і з гэтымі партыйнымі органамі. Ён хуценька пераехаў спачатку ў Москву, і вот под Москвой у гэтай Малахаўцы паспеў працаваць ў тэатрах, зрабіў нейкія дэкарацыі, зрабіў нейкія мастацкія творы, і вот у Малахаўцы в 21 годзе ён вот это вот фотаздымак. І тут вот просто россыпь идышных письменников, Цвигиршкан, да, Шагал, и той самый Добрушин, и Эль Энгель, до речі, Энгель, вот той самый композитор, який разом с Анским вот записал тысячи песен вот у нашем регионе и так само вот в Паўночной Украине. Письменник Симхатов, Довид Гавштейн, поэт, мы про его шмат говорили, Дель Нистер, про Нистера еще сегодня поговорим. И вот, ну, да, такая история. Не зусім не шмат, зусім коротенькі час. Але паспелі нават зрабіць аб'яднанне вялікае, Штром яно звалося, часопіс выдаць Штром. Штром гэта, ну, гэта, як это, плынь, рачная плынь. І кіеўская група, якая знікла яшчэ, бачыце, вот якія гады, яшчэ дарэвалюцыйныя, і Бергельсон, Дерністер, Майзер, Гавштейн, Квітка, Маркі, Шварцлер, Кушніраў, Кульбак, Штейнман, бачыце, і беларусы, з Беларусі, з Украіны яны ўсе, і яны ўжо аб'ядноўваліся. І вот нават паспелі выдаць такі зборнік у Кіеве яшчэ ў 18-20-х гадоў Эгенс. І стварыць пасля гэтага таксама яшчэ стварылі тую самую культурлігу, мы яшчэ пра сёння таксама пагаворым. І нават выдалі вот гэты зборнік, які быў, ну, вот гэта проста энцыклапедычная, як бы, цытата. У зборніку яўрэйская літаратура паўстае спелай з пункту гледжання формы мастацкага зместу і захоўвае нацыянальныя творчыя традыцыі. О, як гучыць, сур'ёзна, да. И тут же, вот, бачите, уже на 21 годзе. Я так весь час думал, ну, все 20-е годы больш-менш демократичные были. Магчымасць друкавацца и маляваць тое, что хотелось. На жаль, уже в 21 годзе было партыйныя органы, скруцілі все гэтыя организации и пачалі, конечно, все это громить. И вот, безумоўна, и культурліга трапила туды ж, да. Я, прабачце, гэта все вельмі хутка рабілася, там тут ёсць памылкі, культур без мягкага знаку, на жаль, да. І выбачайце мне, да. Ну, хто не робіць памылак, той не жыве. І яны адразу ж з'ехалі ў Москву, зразумелі, што гэта яны, не рэвалюцыя не рабілася не для таго, каб падпарадковвацца нейкім там партыйным органам, невядома якім. Так, да, і вот гэты часопіс, да, так само ён зваўся Штром, вот напісана на ідышы Штром, напісана гэта Маркам Шагалам, гэта ягоны почерк, ягоныя там вот як Хойдыш Гефтен напісана, штомесячны часопіс ён выходзіў. І што яшчэ вельмі прыемна, што нават тут ён вот показаў сваю мастацкую, сваю вобразную, як бы такую, ну, нейкую футурыстычную, такую хасідскую, дарэчы, да, вот рысу малявання. І вельмі прыемна, да. І Ошер Шварцман, таксама паэт знакаміты, славуты таго часу і удзельнік гэтай арганізацыі Штром. Ён напісаў такі, вот, ну, таксама эпіграф да першага нумара. Дарэчы, это не першы нумар, это трэці нумар.
Але пішуць, што першы норм менавіта ён рабіў. Тут ну, матэрыялаў амаль што няма, на жаль, дакладна сказаць немагчыма. Але пад скаламі я чую, як цурчыць і струменіць свежая плынь. Нор унтерфалдзен, герых ринд, он ризелд, фриш, аштром. Вот так гэта на ідзішы гучыць. Гэта быў дэвіз менавіта гэтага аб'яднання і гэтага часопіса. И вот наш любимый с вами Марк Захарович, наш віцеблянин и лёзнавец, да. И як ён трапіў у Берлін? Справа тым, што ён быў тут. Ён вот рабіў рэвалюцыю у мастацтве у пачатку Вітэбску, тады ў Маскву, трошку Петербурзе. Але калі першы раз ён быў у Парыжы, гэта быў яшчэ дарэвалюцыйны час. Ён шмат нарабіў твораў і зрабіў у Берліне выставу. І якраз пачалася вайна, а ён быў з'ехаўшы. І ўсе ягоныя творы былі закансерваваны. Дзякуй Богу, у той час яшчэ немцы не рабілі дэгенератыўных выстаў, не знішчалі мастацкія творы менавіта тых, каго яны не прызнавалі. І да гэтага часу гэта тэма, на жаль, актуальная. І вот, да, ведаеце, што ў нас з кніжкамі робіцца, да, 250, здаецца, асобнікаў кніг у нас ужо забаронены в Беларусі за апошнія гады. І вот і творы захаваліся. І менавіта з гэтай нагоды, каб выратаваць гэтыя творы, Марк Шагал рынуўся ў тую самую Германію, назад у Берлін. І больш таго, вот бачыце, нейкі Пауль, да, Кассірер, берлінскі выдавец і гералерыст, я не ведаў яго, толькі зараз даведаўся, да. Ён прапанаваў нават Марку Шагалу выдаць кніжку «Маё жыццё, Майн Лебен». Тая кніжка, мы яе цытавалі некалькі разоў. Я думаю, спадзяюся, яшчэ я вам абавязкова пачытаю. Свой семінар правяду па Марку Захарычу Шагалу, таму што, ну, у кожнага чалавека свой погляд на гэтую ягоную творчасць, канешне, і такі захапляльны матэрыял, што, безумоўна, трэба пагаварыць і мне. Хоць вы гэта ўжо чулі, дзякуй Богу, яшчэ раз. І Марк Шагал пагрузіўся з галавой у гэту тэму, і, бачыце, вот я напісаў, таксама выдзеліў Герман Штрук. Ён пазнаёміўся з Герман Штрукам. Мастак, які меў габрэйскія карані, цалкам. Немец, ну, немец у сэнсе па грамадзянству. Але габрэй сапраўдны, сапраўдная габрэйская сям'я. Всё жыццё прытрымліваўся ён якраз вот тых рэлігійных, неабходных як бы рытуалаў. І больш таго, маляваў толькі на тэму, звязаную з габрэйствам. Большасць ягоных твораў. І што цікава, што вельмі прыемна, што ён быў настаўнік, і вот Марк Шагал стаў яго вучнем. На нейкі час ён вучыў яго гравіраванню тэхнікі гравёрнай. Ён прыдумаў такую гульню, што абавязкова той вучань, які ў яго вучыцца, мусіць намаляваць самога Штрука, Германа, а Штрук маляваў яго. І вот зараз мы дойдзем да гэтага. Да, спачатку паглядзім трошку ягоныя творы Штрука. И вот, ну, читайте сами, да, Марк Шагал засвоил технику афорту из сухой иглы, акватинт, литографии, ксилографии, все это технология менавіта гравюрная. И вот про все жыццё это пронес. Памятаете выдатна, что, например, Гоголя «Мертвые души» зрабіў просто абсолютно гениальные иллюстрации Марк Захарович. Ну, про все жыццё. И он был вельмі, конечно, мастак такі шматрукі. Ён шмат разоў мяняў руку сваю і шмат мяняў матэрыялы. Ад вітражоў до графікі, безумоўна. І вось сам наш Герман Штрук, сапраўднае яго імя бачыце, Хаім Аарон бен Довід, в 1876 годзе нарадзіўся в Берліне. І вот напрыканцы жизни ён здолеў, ён, дзякуй Богу, перажыў, не жыў у вайну тут, а ён з'ехаў все ж таки ў Ізраіль, яшчэ до таго, як была утворана краіна Ізраіль, і ў Хайфе, ён пахаваны ў Хайфе, і вот ён маладзенькі, ну, адносна маладзенькі, прыгожы такі, чарнавалосы, яркі вельмі чалавек. Нарадзіўся ў яўрэйскай сям'і, атрымаў мастацкую адукацыю ў Берлінскай акадэміі мастацтваў, ну, не проста так, бачыце, у акадэміі мастацтваў, да. І нават аўтар, да, тэарэтычнай працы, «Die Kunst des Radierens», гэтай мастацтва якраз гравіравання, да. І быў настаўнікам такіх майстроў, як Марк Шагал, Ловіс Корент, Йозеф Будка, Якоб Штейнгард і Урі Лесер. Ну, усіх нават я не ведаю. Гэта, конечно, еўрапейскія мастакі 20-го стагоддзя.
Больш таго, ён спрычыніўся да Першай сусветнай вайны, вот ён злева стаіць у нямецкай форме і ваяваў, ну, безумоўна, вайна ёсць вайна, нікога не пыталіся, гэта быў агульная мабілізацыя. Але быў сапраўдным пацыфістам праз усё жыццё. І я ж казаў, што захоўваў, безумоўна, традыцыю. І вот якраз з правага боку это Хайфа, у Хайфе ён пахаваны, і больш таго, вот гэта ягоны майстэрні, ягоны дом, дзе ён жыў. Там зроблены музей. Сёння будзе таксама некалькі у нас музеяў у Ізраілі, якія прысвечаны гэтым людзям. І музей існуе да гэтага часу. Хто будзе там, можа убачыць. І, канешне, што першую чаргу, вот, каго мог намаляваць на рубяжы 19 і 20 стагоддзя, гэта, канешне ж, Тэадор Герцл. Гэта ўсё малюнкі, мы ўсё гаворым пра малюнкі зараз менавіта Штрука. І два малюнка нават, бачыце, вот ёсць такія. Ну, так атрымалася, што таксама 806 год, в 904 годзе, на жаль, памёр заўчасна таксама Тэадор Герцл, яго хворае сэрца было. І вот был такі напружаны час, ему прыходзілася, ведаеце, што там з турэцкімі султанамі, там, ну, дарэчы, я спадзяюся, што вы ведаеце, я не кажу, хто такі Тэадор Герцл, гэта той самы утваральнік, галоўны арганізатар і папулярызатар менавіта таго новага якраз не касмапалітычнага, але, канешне, сіянізму, сапраўднага сіянізму. Дзякуючы менавіта яму, менавіта ягонай энергіі, менавіта ягоным захапленнем і упэўненасці ягонай, вот, стала магчымасць утварэння гэтага дзяржавы менавіта на тэрыторыі Палестыны, Ізраіля. Без яго, канешне, гэта не было, без ягонай энергіі, без ягонага вот націску. І, ну, канешне, таму менавіта ён заўчасна і загінуў. Палітычны, як бы, увесь досвед гэта паходзіць, звязаны з Ізраілем, паходзіць менавіта ад яго. І, да, нарадзіўся ён, канешне, у Аўстра-Венгрыі, дзе ж ён мог яшчэ нарадзіцца. І сям'я была вельмі моцна асіміляваная, ну вот нейкім чынам ён захапленне вялікае атрымаў. І да, вельмі хутка яны пераязджалі з месца на месца, яны трапілі спачатку у габрэі рухаюцца, дзякуй Богу, вельмі хутка, і гэта часам ратуе іхнае жыццё. І ён, да, спачатку быў у Будапешце, нават там троху вучыўся, пасля трапіў у Вену, у Вене ўжо ён у універсітэце вучыўся, ну і з Вены пачалося вот той рух сіянізму, вот, пасля, канешне, вот першыя сіяністычныя з'езды, якраз кангрэсы, які таксама быў, адзін з іх быў всерасійскі, быў у нас у Менску пачатку 20 стагоддзя, але яшчэ напрыканцы 90-х годах 19 стагоддзя, вот першыя Базель, гэта швейцарска-германскі горад, на самай мяжы знаходзіцца. Менавіта там, вот, і той фотаздымак, які вы бачыце, гэта менавіта вот перад канферэнцыяй сіянісцкай вот кангрэсам. Базель стаіць, глядзіць на Рейн, і вот фотаздымак захаваўся. 901 год. Гэта не першы кангрэс уже быў, трэці, здаецца, уже в 901 годзе. Вось ягоная сям'я, трое дзяцей яго было, дзве дачкі і хлопец, сын. Тэадор Герцл mit seinen Kindern, нямецкая карцінка, нямецкая мова яго была асноўная, безумоўна, напэўна, ён ведаў, магчыма, генуерскую мову, і, ну і да ідыша яго былі адносіны не зусім, здаецца, наколькі я ведаю, ну і іўрыт уже, ён весь час, канешне, займаўся гэтай мовай, безумоўна. І што для мяне вельмі прыемна, надзвычайна, вот літаральна учора у дзень я шукаў гэтыя матэрыялы, ставіў у нашу прэзентацыю фатаграфіі менавіта звязаныя з Тэадорам Герцлем. А раптам вечарам мне мае вучні, студэнты, вось, падарылі кніжку. І завецца яна «Старая новая зямля», якую напісаў той самы Тэадор. І вельмі прыемна, што гэта беларускае выданне, гэта пераклад на беларускую мову. І тое, што выдавецтва
таго самага, пра якога сумна мы згадваем, гэта Роман Цымбераў, які заўчасна пайшоў у гэтым годзе жыцця. Выдае такое, абсолютно дзіўнае выдавецтва, якое выдавала і па-беларуску, і асабліва ягоны цэлы аддзел быў так званый гебраістыка Беларусі. Вот я той знак, які справа з буслом, я вам трошку павялічыў яго, ў сярэдзіну паставіў. Вот гэта той самы знак. Под гэтым знакам выйшла цэлы шэраг кніжак, звязаны з Беларусю, з гебраістыкай Беларусі, з тым іудаізмам, якім і культурным іудаізмам, і рэлігійным іудаізмам, все, што звязана з Беларусю, Цымбераў увесь час выдаваў. На жаль, гэта, конечно, перарвалася заўчасна. І Тэадор Герцель, старая новая зямля, тут нават у гэтай кніжцы дзве ягоныя кнігі, таксама звязаныя з утварэннем гэтай новай дзяржавы. Это такі футурыстычны, яшчэ не існаваўшы дзяржавы, але ён уже падрабязна пісаў. Я трошку сёння пачытаў яе па-беларуску раніцай, паглядзеў. Гэта все гэтакія дзіўныя матэрыялы, і захапленне, і імпэт чалавечы, і спадзяванні, і мары, і летуценні. Все пра Ізраіль, але і практычна, вельмі практычна. Ён сам сустракаўся менавіта з тым самым султанам, потому што это Турэччыне гэта належала частка гэтай зямлі Палестына, і вялікія грошы былі сабраныя, і сплочвалі даўгі, пазвазыкі тыя самыя турэцкія. Это все на той час мільёны фунтаў стерлінгаў. Разумееце, ангельскія. Гэта проста астранамічныя грошы. На сённяшнія гэта все непадлічыма, безумоўна. І трошку, гэта все творчасць яшчэ ідзе Штрука, Германа Штрука. Таксама ягоная мара пра Эрец Ісраэль. Яшчэ яго няма, яшчэ дзяржавы, ён не дажыў да гэтай дзяржавы. 5 гадоў усяго, 4 гады, на 44-м годзе ён памёр. Але тым не менш, ён маляваў гэту дзяржаву. І, канешне, ён, безумоўна, аддаваў павагу той германскай габрэйскай культуры. Ведаеце выдатна, што Гайнрых Гайне, выдатнейшы паэт, нямецкі паэт, што ў яго габрэйскае паходжанне, за што яму вельмі даставалася, і пазбаўлялі яго розных прэміяў і розных прывілеяў. Яшчэ зноў жа работы Германа Штрука, з левага боку Шабес, той самы благословення на свячу, хоць нават тут не на свячу, тут хутчэй за ўсё на віно, Барух ата Адонай Элохейну мелech хаолам ашер кидишanu б'mitzvot в'tzivanu борэ прегагафен, так гэта гучыць. І, канешне ж, справа гэта Альберт Эйнштейн. Гэта все ягоныя малюнкі. Яшчэ адна выдадзена кніжка была Арнольда Цвейга, ведаеце, такога пісьменніка, Das Ostjüdische Antlitz. Гэта перакладаецца ўсходні габрэйскі твар. І, безумоўна, гэта пра габрэяў, якія жылі на ўсходняй тэрыторыі Еўропы. А малюнак таксама Штрука. І нехта зрабіў такую ў інтэрнэце, я знайшоў, калі такую прэзентацыю менавіта творчасці Штрука, в сярэдзіне той самы дом, тая самая яго майстэрня у Ізраілі, і вакол усе ягоныя малюнку, тых образаў, мастацкіх образаў, тых рэлігійных і нерэлігійных іудзеяў, якія для яго былі дорагія праз ўсё жыццё, і ён гэтым займаўся. І самае цікавае, самае блізкае для нас, з правага боку таксама адзін з усходнееўрапейскіх габрэяў, а з левага боку, калі уважліва паглядзіце, гэта той самы Марк Захарович Шагал. Я вам казаў, што яны, я не магу знайсці малюнак, не змог, можа быць, ён і ёсць. Магчыма, Шагал, таму што это была мова Штрука, была Германа Штрука, што і той малюе, з абодвух бакоў павінны намаляваць адзін аднаго. Але малюнак Шагала захаваўся нейкім чынам. І што вы думаеце? Ён быў, оказывается, я толькі зараз таксама аб гэтым даведаўся. Я не буду называць персоны, якія прадстаўлены на гэтым фотаздымку. Вы самі здагадаецеся, хто справа стаіць і калі, ў якім годзе. Это 2017 год, разумееце, хто быў міністрам культуры ў той час. І да, в самай сярэдзіне, на фоне гэтага ззаду
той малюнка, які трымаюць у руках менавіта працоўнікі мытні беларускай, мінскай мытні. Гэта Рыгор Сітніца. Я разам з ім вучыўся в акадэміі мастацтва. Ён трошку старэйшы за мяне, добра яго ведаю, ён выдатны паэт, дарэчы, таксама. Ну і мастак праз усё жыццё, нават нейкі час ён ачольваў саюз мастакоў Беларусі. І вот, оказывается, нехта спрабаваў вывесці гэты малюнак, ну гэта нейкая, наколькі я разумею, паўтор ці копія гэтага малюнка, штрука, партрэт Марка Шагала, але вот мытня яго не дазволіла яго вывесці і вот падарыла нашай нейкай, вот, напэўна, Міністэрства культуры. І напэўна, у нейкіх музеях ён мусіць, я не ведаю зараз, я не бачу яшчэ ў музеях, але вот ён мусіць быць выстаўлены. І, ну, да, пра што мы гаварылі, пра наш Берлін. І вот тое, што вы зараз бачыце, гэта два часопіса, якія выдавалі, два літаратурных, нават літаратурна-мастацкіх часопіса. Я вам казаў, што вот гэтыя групоўкі і Культурлігі, і вот мы яшчэ пагаворым пра Халястру, яшчэ адну групоўку, якая была ў Варшаве. Дарэчы, тыя ж самыя вот украінска-беларускія пісьменнікі ідышныя, яны стваралі і Халястру, і менавіта вот гэтую берлінскую групу. Яны переязджалі з месца на месца. Прабачце. Сухое горло мяне, да, жыццё, як бы накладае нейкі адбітак. І вы бачыце две вокладкі двух часопісаў. Адзін часопіс завецца Мілгройм, так, а другі завецца Жар-птица. Жар-птица гэта рускае выданне. Усе тыя пісьменнікі, якія вы бачылі на вялікай той вось успаміны таго самага Гіля, і яны менавіта тут вот. Але што дзіўнае, што вот на мой погляд гэта рабіў адзін той жа мастак. Я не ведаю, які мастак гэта рабіў, дзве тыя вокладкі. Ідышная вокладка і Мілгройм гэта, канешне, вот той фрукт, які намаляваны тут. Гэта гранат, той самы, ну это сімвалічны фрукт, канешне, безумоўна, для ўсіх габрэяў, для ўсей габрэйскай культуры, для іудаізму. І ну, вельмі падобныя, але вот той кшталт, той мадэрн, альбо сецесіён, альбо там югенштиль, по-рознаму ён называўся ў розных краінах, вот той пачатак 20-го стагоддзя, той самы авангардны стыль, мадэрн, адным словом сказаць. Ён абсалютна вот тут, ён прысутнічае, ён тут ёсць, і ён абсалютна вот ярка, і, ну, разумееце, наколькі блізка былі дзве культуры. Тады вот рускамоўная культура і ідышамоўная культура. Яны разам працавалі, разам супрацоўнічалі. Ну, я вам паказваў уже ж выдавецтвы, там ачолівалі гэтыя выдавецтвы амаль што ўсе габрэі. І, да, больш таго, вот ізноў жа, вот тая сама Жар-птица уже руская з рускіх выданняў, этнаграфічнае такое, мастацкае, там усе самыя лепшыя мастакі, прыгожыя не было такіх часопісаў. Германії блізка. Зараз, конечно, выдавецтва, все лепшыя кнігі зараз друкуюцца в Германії, самае лепшае. А на той час яшчэ не было. Менавіта адсюль прывезлі, з нашых тэрыторый прывезлі туды вось гэта майстэрства выдавецкае, выдатных кніг. І вот з правага боку, бачыце, дарэчы, вот дзе гэта выдавецтва дзейнічала. Яно працавала і ў Брытаніі, працавала і часткова яшчэ ў Расіі, і вот і ў Ірландіі нават. І што цікава, што вот напісана з правага боку вышэй, Великабрытаніі і Ірландіі Марк Віленкін. Хто такі Марк Віленкін? Гэта адзін з самых знакамітых габрэяў, які звязаны менавіта з культурай, з літаратурай. І вот, ну, калі вы бываеце ў Вільні, то яму прысвечана шмат месцаў. Віленкіны. Я не ведаю дакладна, ці той Віленкін, але з гэтай сям'і, напэўна, таму што прозвішча ж безумоўнае. Канешне, габрэйскае. Вы ведаеце, што большасць геаграфічных прозвішчаў, якія паходзяць ад геаграфічных назоваў, вось гэта, канешне, габрэйскія прозвішчы. Мілгройм. Два слова яшчэ. Ён, дарэчы, выходзіў на двух мовах. Два часопісы. Мілгройм – это ідыш, гэта гранат, і рымон, напэўна, да, на іўрыце. І, да. І на ідыш ён выдаваўся, вот, так само, вот бачыце, 22-24 год, всяго 3 гадочкі, да, існавання.
а целый пласт культурный, целый вот на всю, не только габрэйскую, на всю европейскую культуру яны паўздзейнічалі. І да, ну, тое ж, я казаў вам мінулы раз, што паўздзейнічала, чаму менавіта ў Берлін рванула вось гэта весь все натоўпы, і рускія, і габрэі туды, ну, конечно ж, беларусы, украінцы, все іншыя літоўцы у тым ліку. Чаму? Таму што вот тая Веймарская рэспубліка, яна не усталяваная, была жахлівая інфляцыя, гіперінфляцыя яна нават звалася, і гэта нейкім чынам давала магчымасць, і вот цайт нейкі там, ну, нейкі час, зусім некалькі гадочкаў, калі вось гэта бязладзіца была, можна было займацца сапраўдным бізнесам, як не дзіўна. Маючы невялікія грошы, нейкія даляры, асабліва амерыканскія, можна было выдаваць все, што заўгодна. Самым лепшай якасці, так і было, да. Ну, вы самі пачытаеце, да? Яшчэ просто вам пакажу некалькі абразцоў. Вот, дарэчы, з левага боку якраз Рымен гэты, Рымонда, той самы, да, варыянт на абрэйскай мове, на іўрыце. І справа Мілгром яшчэ адзін, 23-й год, пяты сшытак, гефт, пяты, да. Вішневіцары захавалі, да, вот, утварылі гэты часопіс, і сурэдактарам першага номера былі вот паэты, таксама Давід Бергельсон і Дерністер. І да, дзіўна, што менавіта гэтыя часопісы і на ідышы, і на іўрыце імкнуліся ілюстраваць не толькі сваю культуру, не толькі габрэйскую культуру, а безумоўна агульнасусветную культуру. Ну вот вы читаете тут і Поль Сезанн, і Леонардо да Вінчі, Ліберман, і філасофія, Лао Цзы, і Будда, і Тен такі быў знакаміты філосаф, да, французскі, і Шпенглер нават. Ну і, канешне, хасідскі юдаізм, безумоўна. І самае галоўнае для нас істотнае, гэта вот тыя паэты, якія выехалі адтуль спачатку з Украіны ў Маскву, пасля з Украіны Берлін, яны атрымалі магчымасць выдавацца паэзіі. Бергельсон, Гавштейн, Кульбак, Квітко, Дерністер, Апатошу і шэраг іншых. Яшчэ два часопіса, два. І, ну, выдатнейшы сайт, шрифт, фацкунстум, літаратуру, это нібыта зараз это выдадзена, это выдатнейшы дызайн гэтых кніг. А з правага боку, вось трэці сшытак якраз 23-го года, гэта таксама для нас вельмі прыемна, таму што гэта якраз копія той самай нашай магілёўскай сінагогі, якую зрабіў альбо Лісіцкі, альбо Рыбак, вот той самай экспедыцыі Шыманаанскага. На вокладку трапіў, да. І трошачку давайте пра культурлігу. Вельмі час хутка бяжыць, я як заўжды нічога не паспяваю. Ну, выбачайце, будзем працягваць яшчэ, да. Культурліга. Гэта абсалютна цалкам утварэнне украінскае, прычым такое вельмі шырока, сінтэтычным сэнсе культурнае. Чаму? Таму што і літаратары, і мастакі, і музычная частка, тэатральная частка, яны все прысутнічалі ў гэтым аб'яднанні культурліга. Зарэгістравана была ў 1918 годзе Кіімскім акруговым судом. І вот Бергельсон, Зельберфарб, Дабрушын, Нахман Майзель, Літвакоў, Мойша Літвакоў, таксама звязаны з Мінскам, дарэчы, ён быў расстраляны ў 1937 годзе ў Мінску, тую самую ноч. І вот удзельнікі, вот тыя залатыя імёны мастакоў, тэатральных дзеячоў, пісьменнікаў, Александр Тышлер, Марк Эпштейн, Ісахар Рыбак, Барыс Арансон павінна быць, прабачце, я не справіў, Нісан Шифрин, Йосип Эльман, Ісаак Рабінович, Марк Шагал, Эль Лісіцкі, Абрам Маневич, Саламон Никрытин, Сара Шор, Йосиф Чайков, Довід Хайм, Шлоймы Каздан, Ауром Галом, Майсей Бераговскі. Вот музычная вся культура, вся песенная культура. Самый лепшы вот збор, антологія идышных песен, я вам уже казаў, паўтаряю яшчэ раз, фольклор весь сабраны менавіта Майсеем Бераговскім. Михаил Мильнер, ды іншыя. І тое, што вы бачыце, это адзін з часоў, вельмі мала матэрыялаў захавалася арыгінальных ягоных, можа недзе яны ёсць, але знайсці у сеці пакуль што цяжка немагчыма. Ну вот мне здала, адолеў я знайсці
Ройтер Пінкас. Пінкас, вы ведаеце выдатна, што гэта такія хронікі, якія пісаліся кожным кагалам, кожным горадзе, у кожным мястэчку. І все, што адбывалася з габрэямі, все падзеі, якраз записывалася. А тут Ройтер, гэта ўжо чырвоны Пінкас, да, безумоўна. Но выдатны ідыш, выдатна все гэта зроблена, і вот асалода грэе душу. На жаль, няма часу нас гаварыць. І трошку пра гэтых людзей, я не ведаю, давайте мы все ж таки, я пропущу гэта все, добра, даруйте мне. І... Ну, Олесь, ну ёсць час, калі ласка. Час ёсць, но мне ж трэба кампазіцыйна завершыць. Добра, гэта вялікі матэрыял, вельмі шмат розных людзей. Мы з вами паговорым яшчэ на эту тэму. Добра. Давайте мы дойдзем да Кульбака. Да, вот Кульбак наш. О! Да Мойшы Кульбака. Гэта ўсё, дзеля чаго я гэта раблю? Каб зразумець, як мог нарадзіцца такі чалавек, як магла нарадзіцца такая паэзія, як магла нарадзіцца такая літаратура, наколькі патрэбны быў вось той гумус, тое, што мы з вами кажам, вот той унёсак агульначалавечы. І толькі вот на гэтай глебе, на такой сапраўды плодароднай глебе можа нешта ўзнікаць. І хоць вот дзіўным чынам, это все міграцыйныя нейкія структуры. Людзі мусілі 2-3 гады в адным месцы, 2-3 гады, 4 ў другім месцы. Пераязджаць, тады осядалі альбо ў Ізраілі, альбо яшчэ не было ў Ізраілі, в Палестыну нейкую, альбо ў Амерыку з'язджалі. Вот. Ну, это все войны, это все жахлівыя падзеі. Это все не давало жыцця. Але вот культура, яна нават у самых жорсткіх, самых неверагодных, самых неспрыяльных умовах яна можа нейкім чынам адаптавацца. І больш таго, яна больш яскрава у гэтыя часы, у гэтыя імгненні яна дзейнічае. Больш выразна, яна прачувае сваю смерць. Вот памятаеце верш, які я вам чытаў на пачатку, што все гэтыя балі, все гэтыя шыкоўныя вопраткі, все гэтае захапленне выдатнейшымі, там, не ведаю, самымі шыкоўнымі стравамі і напоямі. І, канешне ж, все, што вакол гэтага вот, нейкім чынам, да, той шык, то, безумоўна, вот, ён звычайна канчаецца ў такімі страшэннымі катастрофамі, якая пачалася ўжо, это міжваенны час, другая сусветная вайна. І Мойша Кульбак. Вот чалавек, які нават для яго гэта трагедыя пачалася значна раней яшчэ. Ён, ну, непрадбачальна ён пераехаў у Мінск, і, канешне, для яго гэта жахлівая трагедія стала самай страшнай. Людзі, якія бачылі яго, беларускія пісьменнікі, я не буду зараз называць імёнаў ніякіх, нічога, але тое, што яны бачылі, што адбывалася на тэрыторыі той самай, дзе ён знаходзіўся, той самай амерыканкі, у двары, гэта проста, гэта нават не садызм, гэта нават не сярэднявечныя тыя пыткі. Это нешта яшчэ больш страшэннае, што адбывалася з гэтым чалавекам, паверце мне, агучыць гэта немагчыма в эфіры. Мойша Кульбак, вот малады чалавек, вот так ён выглядаў у Берліне, прыгажэйшы, вельмі яркі, і яшчэ не жанаты ў той час. Яго ўжо нявеста была у Вільні, напэўна, я яшчэ раскажу пра гэта, такая таксама дэтэктыўная гісторыя. Ён мусіў вярнуцца, а яна ўжо сабралася замуж. Вот-вот павінна было быць вяселле. І ён все ж таки настояў на сваім і ажаніўся, да, на Зельдзе. Давайте пачытаем вам вершы, добра? Ich bin a Bocher Hultai, hab ich mir erstecken. Rei, span in all de Ecken. Komm ich zu, kretsch mich zu, klapp ich on in teuer. Wer bist du? Entfer ich a Geher. Ledig Geher, so frei, Chutzpenig Verscheiter. Trilili, und ich gehe mir weiter. Komm ich zu Brunnen zu, trink sich on mit Wasser. Steh ich in dem Morgengreu, wie ein Hahn an Asser. Fort a Poirl vorbei, so чувать на свете. Weiß ich nicht, und tu обрай. Свече, пече-мече. Ну, наколькі розніца вот паэзія тая, што я вам чытаў першы верш пра той самы пра цара Валтазара.
і тое прадбачанне жахлівасці нашай гісторыі. І вот Гультая, ён уцёк з Берліна урэшце. Ну, конечно, там вельмі хутка пачало ўсё мяняцца, вы самі ведаеце, да, в 26-м годзе уже там зусім фашызм пачаўся сапраўдны. Тым не менш, ён сам над сабой іранізаваў. Гэта самая іронія нейкім чынам ратавала усіх вось гэтых пісьменнікаў, усіх паэтаў, таму што уявіць сабе вось такую міграцыю, але не мігравалі не таму, што я казаў, не турыстычная міграцыя, а менавіта людзі проста, каб выжыць, мусілі нейкім чынам уцякаць з аднаго месца на другое. Але вот ён, бачыце, можна іранічна, так вот па-сапраўднаму, паэтычна, канешне, ўсё гэта апяваць, усю гэту гісторыю германскую, якую ён назіраў, якую непасрэдна удзельнічаў. І, канешне, самы галоўны ягоны твор, самы важкі, самы значны, гэта, канешне, Райсэн, Беларусь, ён быў напісаны таксама Германія. Гэты верш, я не сказаў, таксама напісана ўнізе, Берлін, 20-23 год. Это все пакуль што берлінскія вершы ягоны чытаем. То вот тая паэма Райсэн напісана менавіта там. І яшчэ, улічваючы тое, што час уже, канешне, сыходзіць зусім, але вот у нас яшчэ 5-10 хвілін ёсць, і давайте я пачытаю яшчэ адзін фрагмент менавіта Райсэн. Для мяне гэта абсалютна, гэта наш Гамер, гэта наша Овідзій, і, безумоўна, той досвед, які мы маем, звязаны менавіта з Кульбакам. І гэта наш Якуб Колас, ідышны, безумоўна. На варту начную адправіўся дзядзька Аўром, узяў кажушок і дарожную кайстру з харчамі, сядзеў каля вогнішча з шэрым вялікім карчом, і толькі магутныя косці няроўна тарчалі. Бо дзядзька Аўром на лугах пасвіў коні ўначы, што фыркалі цяжка, ступаючы крокам звязаным. На спінах кабыліных месяц дзіхцеў дрыжучы. Над полем туман быў, днём он звінеў за туманам сухое цяпельце амаль дагарэла датла, Аўрома гайдалі дрымотна пяшчотныя хвалі, і дрэва злівалася з дрэвам у рэштках святла. Ды чутна было, як скубалі траву і жавалі. Ды чутна было, як варушыцца ў небе агні, як цёплым напевам туманяцца зорныя далі, бо срэбная сетка дрыжала ў начной глыбіні. І ў ёй калыхаліся рыбы, міргалі. Аўром лёг на спіну, і зорыў на зорах святлом, і месяц вадзіў карагоды ў касмічным суквецці, і танчылі зоркі, і зорак 17 было, а тая зялёная найпрыгажэйшая ў свеце. І тут задрыжэла, прабачце, 17 памятаць, 17 братоў было Кульбакаў, это ягоныя дзядзькі і бацька ягоны. І тут задрыжэла, і падае быццам знарок, збіваецца з такту, сатканым з блакіту паветры, як іскра з блакітнае зрэнкі, зрываецца ў змрок, і з нічкай ляцяць у лясныя замшэлыя нетры, як сон абарваны, што ён разгадаў праз гады. Іскрыстая сінь ахінула начное прадонне, і дзядзька ўздыхнуў, і падняўся, і крочыў туды, дзе ў цемры стаялі, драмаючы цёплыя коні. Разумееце, які эпас нашай Беларусі. Хто б мог так лепш апісаць эту Беларусь? Безумоўна, чалавек, які страціў, які з'ехаў у Берлін, і вот адтуль ён бачыць нашу Беларусь такім чынам, на ідышы. Der Vetter Аврогем пашет деферт. Пасе коні. Дядька Аўром. Банахт ist der Vetter Аврогем gewesen auf der Warte. Das Pelzele hat gehabt und die Torbe zum Essen. Beim Feirl Groi wie ein Kortsch ist Avrohem gesessen und haben gestartet von ihm nur die Bäume die Harte. Als hat der Vetter Avrohem die Pferd auf der Lonke gefittert. Gepentete haben sie schwer auf den Groß zugesprungen. Die Schein von Levone hat weich auf die Skapes gezittert. Und weit in vernebelnden Feld hat der Niemann geklungen. Das trunkene Feirl hat sich an Keuches geloschen. Als wie in Schlaf ist Avrohem Banumen gesessen. In Abäum hat in dunkles Licht sich gegossen. Und es hat sich gehört, wie der Groß wird gezupt und gefressen. Und es hat sich gehört, auf den Himmel es rieren sich Sterne. A Reichele tulet sich
ein, wir warmer nigen, a Zitterkernetz, und vernommen dem Himmel, dem Leeren, und schwimmen dort fischlich, finkeln und wiegen sich, wiegen. Es hat sich Avroham, dem Pony Maruf, was gezeugen, die kalte Levone geht in a Rot, in a Geller, und 17 Sternlich seien ihm gekommen zu fliegen, es zittert ein Stern, a Gliner von allem heller. Nur Plutlung der Sterndel hat sich gegeben a Zappel, a Fliedern geton in einem blauen Geweb von die Strahlen, a Sevia von Flitterois von a blauen Schwarzappel. In mochigen Wald ist der Stern heruntergefallen. Avroham hat etwas acholem, a weiten verstanden. Der finkelnder Bläu hat die Gegend, die ganze beschotten. Und dann mit der Sifts ist der Vetter von der Erde aufgestanden und still zu a warme Klatsches, a weg in dem Schotten. Ну от, бачите, як це на їдиші гучить, розумієте, яка мова. Дякую Богу, да, Андрей Хаданович достатково добре переклав. Це новий переклад, був я ще неколи, здається, сьомий переклад, а це от новий переклад достатково якраз. І, ну, вибачайте, мой час вийшов, ще от мені ще один кавалок з цієї поеми. Наступний раз почитаємо, добре? Щиро всім дякую, а гройсен данк, шдает мер gesund, stark und matzliach.